яшчэ як у казках. Тут так шмат усього цікавого. Давайте поглядим, что тут заховывается. А я прапаную спачатку пагуляць. Хто ў хаванкі? Тады лепш у жмуркі? Давайте, на чым стаіш на госці, што п'еш квас, шукай прытарты раз. Нашла. Ой, што гэта? Глядзіце, гэта ж куфар. Дапамажыце мне павярнуць яго. Цікаво, что там? Да я открою. Не, я. Не треба спрачацца, давайте разом. Раз, Два, три. Глядзіце, гэта ж сапраўдная падзорная труба. Дай нам поглядеть. А гэта ж зорка. А гэта нейкія крылы. Напэўна, крылы пеі. Ці вялікая птушка. Не, гэта крылы ангельскія, бо толькі у анёла могуць быць такія прыгожыя крылы. Послухайте, а давайте придумаем казку. Якую казку? Сказку, якую зараз самі і придумаем. Казку, яка відбудзецца прямо зараз, на каляде. А на свята Божого нарадження няма нічого немагчымага, бо цуди збираються зараз і побач. Давайте. Таким чином, жила-була. Чаму жила-була? Просто казки так звичайно починаються. Була маленька дівчинка. Девчинка. Так, дівчинка. А колькі їй було годов? Столькі, скільки і нам. У яе була сім'я, мама і тато. Яны вельмі любілі яе. Бацькі любілі рабіць падарункі сваёй дачкі. У дом часто приходили гости и так само рабілі падарункі. Дзяўчынка любіла, калі рабілі падарункі, але толькі ёй. Любіла, калі гулялі, але толькі з ёй. Іла яна таксама, толькі сябе. І нікога вакол. І вось аднойчы засталася яна зусім адна. Ніхто больш не прыходзіў у госці, не хацеў рабіць падарункі. Ад гэтага ёй стала вельмі сумна і самотна. Што рабіць? Трэба неяк дапамагчы дзяўчынцы. Але як? А давайте паглядзім у куфар. Што там яшчэ ёсць? Якая вялікая кніга! Што гэта? Тут павінна быць назва. Ах, так, вядома, гэта ж Біблія. Библия? Я прычула. Біблія – гэта вельмі складаная кніга. Я ведаю, мне распавядалі. Біблія – гэта самая найсвяцейшая кніга ў свеце. Гэта слова, дадзенае нам Богом. И что же в этой Библии? А давайте паглядзім. Адчыняй. Як шмат сторонок и малюнков. Я придумала. Зараз мы адкрыем гісторыю нараджэння. Так, вось сёння каляды. И что ж с этого? Звычайное свято. Что в нем такого? Многія людзі не ведаюць, што такое каляда. І не ведаюць, што для іх у гэты дзень нарадзіўся Езус. Паглядзіце, а тут намаляваны анёл. Біблія кажа, што анёлы пасланыя Бога на зямлю на дапамогу людзям. Вы клікалі мяне? Я заўсёды гатова прыйсці на дапамогу. Анёл, як выдатна, што ты прыйшоў да нас. Мы святкуем дзень нараджэння Езуса. Ты прыйшоў у самы час, бо ты многае можаш нам распавесці. Так, нараджэнне Сына Божага на зямлі – самая прыгожая падзея за ўсю гісторыю чалавецтва. Мноства анёлаў глядзелі на маленькае немаўля і спявалі хвалу Богу. Я ніколі не забуду гэта радаснае пачуццё. Раскажы нам пра гэту падзею, калі ласка. Добра, слухайце. Пачалося ўсё задоўга да нараджэння Хрыста. Гасподзь паклікаў мяне да сябе, і я прыйшоў. Гаўрыіл, Так, мой Гасподь. вялікае заданне чакае цябе. Надыходзіць час, калі мой сын адправіцца на зямлю, каб здзейсніць справу збаўлення. Ён уратуе людзей ад граху.
Мой сын возьме злые сердца и дасть людям доброе сердце, здольное кохать. Выдатна. А може нам організувати парад? Так, менавіта парад. Возьмем стяги, вялізныя шары. Будзе вялікае шэсце. Організуем хору 2 легіёны анёлаў. Не, Гаўрыил, мы зробім яго прыход без асаблівай пышнасці. Ну, можна і без шарыкаў. Анёлаў можна, а ўсё астатняе не. Трэба падумаць, куды ён павінен прыйсці. Як куды? Вядома, що Єрусалім. Усе галоўныя падзеі адбываюцца толькі ў Єрусаліме. Не, гэта не так важна. Гарадок, у якім ён народзіцца, называецца Віфлеем. Добра, толькі трэба паклапаціцца аб тым, куды пасяліць нашага цара, бо патрэбен асаблівы прыём. Не, прыёму не будзе. Усе гасцініцы занятыя. Месцаў няма. Ён народзіцца ў хлеве. Як занятыя? Як у хляве? Цар цароў сыдзе з нябёсаў на зямлю, а людзі не знойдуць яму месца? Неверагодна! Так, Гаўрыил. Але і гэта не выпадкова, а для таго, каб нават самыя простыя людзі маглі прыйсці да яго. Дарога да Збавіцеля адкрыта для ўсіх. А можа, нам арганізаваць парад планет? Не трэба. А парад зорак? Зоркі занятыя. Ну хаця бы одну зорку-зорачку. Новая зорка будзе знакам аб яго нараджэння. А ты, Гаўрыил, узвесці дзяўчыне па імені Марыя, волю маю. Я? Але як я спазнаю яе? Не турбуйся пра гэта. Ты не памылішся. А што ж было далей? А далей? Марыя. Дзяўчына па імені Марыя. Господь правду казаў, што я адразу пазнаю яе. Сэрца яе было светлым і не азмарочаным ніякім цемнем. А душа чысцей усіх чалавечых душ, некалі бачных мною. Вітаю цябе, благаслаўлёная. Господь хай будзе з табой. Марыя, табе няма чаго баяцца. Ты здабыла ласку ў Бога. Ты народзіш сына і дасі яму імя Езус. І не будзе канца яго валадарству. Я ж простая дзяўчына. Чаму Бог выбраў мяне? І як я магу нарадзіць сына, бо я нават не замужам? Гэты дух сыдзе на цябе, і сіла Ўсявышняга адтуліць цябе. Таму і дзіця, якое ты народзіш, будзе названа святым, сынам Божым, бо для Бога няма нічога немагчымага. Я слуга пана, хай будзе паводле слова твайго. Ну, так а далей што было? Давайте паглядзім. Езус павінен быў нарадзіцца ў Віфлееме, але Юзеф і Марыя жылі ў Назарэце, які быў вельмі далёка ад Віфлеема. Аднойчы прыйшлі рымскія войны і паведамілі жыхарам горада загад рымскага імператара аб тым, што кожны павінен вярнуцца ў той горад, дзе ён жыў раней са сваімі бацькамі. Трэба пералічыць усіх і запісаць, колькі людзей жыве ў кожным горадзе. Такі загад імператара Аўгуста. Жыхары Назарэта былі вельмі ўспаляваныя гэтай вёскі, таму Юзеф і Марыя таксама адправіліся ў шлях. Па ўсёй краіне можна было бачыць падарожнікаў, якія своечасова спяшаліся ў свой горад на перапіс. У Бэтлееме было шмат людна. З усіх канцоў людзі прыехалі на перапіс. Усе накіраваліся на карчмы, каб знайсці месцы для начлегу. Таму, калі Юзеф і Марыя прыехалі ў Віфлеем, вольных месцаў у карчме ўжо не было. Усё, што мог прапанаваць гаспадар гасцініцы, гэта месца ў хлеве, каб не начаваць пад адкрытым небам. Да таго ж, увесь хлеў быў высланы саломай і выглядаў вельмі нават утульна, а пасярэдзіне хлява стаялі яслы, з якіх раней елі жывёлы. Наступіла ноч. Усе жыхары Віфлеема і госці заснулі, акрамя Марыі і Юзефа. Марыя дзяржаў на руках толькі што народжанага сына. Мне дастаўся гонар стаяць на пасадзе каля мужа і жонкі.
Святло лучилося ад твару дзіцятка. Я зразумеў, што павінен спяваць, але не ведаў, што менавіта. Мы ніколі не бачылі Бога у абліччы маленькага немаўля, лежачага в кармушцы для жывёлы. Люли мой Иисусе, милый сыночек, спи, моя кветочка, мой голубочек. Люли мой Иисусе, люленький люли, а ты сутешь сплачу, сына матуля. Я падышоў да Марыі і сказаў: «Ці ведаеш ты, Марыя, каго ты трымаеш на руках? На тваіх руках ляжыць той, хто даруе ласку. Той, хто завецца ўсявышнім, цяпер перажывае першыя моманты свайго жыцця. Ногі таго, хто ходзіць паміж зоркамі, цяпер занадта слабыя, каб проста зрабіць крок. А рукі, якія змяшчаюць цэлыя акіяны, цяпер маленькія дзіцячыя далоні. Цар усяго стварення ляжыць на тваіх руках». Мария загарнула сына у цёплую коўдру і паклала ў яслы. Зараз гэта яго калыска. А ў гэты час, непадалёк ад тых месцаў, былі пастухі. Яны жылі ў полі, пільнавалі статак. Перад пастухамі паўстала нябеснае войска анёлаў, каб хваліць Бога. Паспешліва пастухі адправіліся ў шлях. Прыйшоўшы ў горад, яны знайшлі месца, яны знайшлі хлеў, дзе ў яслях ляжаў немаўля, а побач з ім сидзела Марыя і Юзеф. Пастухі схіліліся перад яслямі. Але не ўсе паверылі так проста, як пастухі. Многія сумняваліся. Можа нарадзіцца збаўца ў хляве, але зорка зяла над Бэтлемам, паказваючы людзям шлях да Бога. А што ж рабілася на небе? Як жа там радаваліся зорачкі? Спевы анёлаў станавіліся ўсё гучнее. Слава, слава на вышынях Богу! У гэты вечар хвала разносілася па ўсім свеце. Усё стварэнне спявала разам з намі. Пра Бога, які стаўся чалавекам. Дзякуй табе, Гаўрыіл. Ось зараз мы разумеем, што каляды – гэта сапраўднае свята. Свята, у якім сам Бог зрабіў нам вельмі дарагі падарунак. Я вельмі рада. Вось цяпер я магу пакінуць вас. І я ўпэўнены аб тым, што вы зможаце расказаць пра нараджэнне Хрыста усім, хто з вамі побач. Пачакайце, а што з дзяўчынкай? Якой дзяўчынкай? Тая самая дзяўчынка. Няўжо яна так і застанецца адзінокай і няшчаснай? Не, не застанецца. Дзяўчынка зразумела, што Бог так моцна любіць яе, што дзеля яе ён аддаў самае дарагое, што ў яго ёсць – свайго сына. І тады сэрца дзяўчынкі адкрылася, каб дарыць гэтую любоў тым, хто мае патрэбу ёй. Бацькам, сябрам, блізкім і нават незнаёмым людзям. Бог заўсёды радуецца нам. Jesús Христос нарадзіўся дзеля аднаго. Каб падзяліцца, Аддаць, падарыць сябе, Спачуваць і радавацца кахаць і быць разам з намі.